Дзікі стыль Лукашэнкі, яго крыкі і прагнозы на будучыню. Вялікая дэлегацыя чыноўнікаў на чале з Лукашэнкам наведалася ў Смалявіцкі раён на аграпрадпрыемства Шыпяны АСК. У першую чаргу ў вочы кінуўся выгляд некаторых персанажаў. Так, напрыклад, Лукашэнка, які звычайна не баіцца холаду, раптам начапіў вялікую мехавую шапку, а былы віцэ-прэм'ер Заяц чамусьці выбраў імідж хулігана з Ералаша. Прычым заўважнай была надзвычайная колькасць чыноўнікаў, аж некалькі дзясяткаў, ад кіраўніка Рады бяспекі Вальфовіча да кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрая Крутога. Як правіла, чыноўнікі такога ўзроўню па кароўніках не ездзяць, але ж аказалася, што афіцыйна сёння быў не просты візіт, а цэлы выязны семінар, галоўным спікерам на якім, само сабою, быў Аляксандр Лукашэнка. Часам яго лекцыю зразумець было даволі складана. Чакана не абышлося і без пагрозаў сваім жа чыноўнікам. Затым жа і ўвогуле пачаўся амаль што скандал. Пасля чыноўнікаў правялі вялікай экскурсіяй па кароўніках, а скончылася ўсё яшчэ адной лекцыяй ад Лукашэнкі. На гэты раз ужо не пра кароў, а пра геапалітыку.